Красавіцкія паўфінальныя сустрэчы Кубка Беларусі Дынама Брэст з Шахцёрам і БТ са Славіяй вызначылі галоўных супернікаў турніра. У апошнім змаганні за трафей брастаўчане сустрэнуцца з барысаўчанамі. БТ вядомы супернік для брэсцкага Дынама. У 2007 і 2018 годах каманда з горада над Бугам на фінальным акордзе турніра была мацнейшай за барысаў. І кубак годна адпраўляўся ў Брэст. З іншага боку, на гэтым тыдні Дынама ўжо гуляла з БТ ў межах чэмпіяната Беларусі. На жаль, прайгралі, хоць сустрэча атрымалася даволі яскравай і эмацыйнай. Самі гульцы паміж мінулым і надыходзячым матчам паралеляў не праводзяць. Естественно, будет отличаться, потому что, во-первых, игра за трофей, и это уже последняя стадия, поэтому будет, мне кажется, накал борьбы сумасшедший. Будет очень много стыков, единоборств и, я думаю, минимум голевых моментов. Почему-то мне так кажется. Безумоўна, усе падрабязнасці мы даведаемся ў дзень фіналу, у тым ліку і хто зойме пост нумар 1 у брастаўчан. Трэнерскі састаў і самі гульцы арыентаваны на перамогу. А асаблівы настрой стварае Габі Кікі, за што, акрамя выдатнай гульні, ён так падабаецца брэсцкім аматарам. У вратаре отдельная тактическая подготовка под каждого соперника, это и видеоанализ, и еще несколько секретов, про которые вам говорить не буду, и также не может быть одинаковой подготовки под каждый матч или чемпионата, или кубка. Поверьте, финал кубка будет совсем другая игра. И будет другая игра, потому что не только по накалу и по эмоциям, но и, я думаю, и по тактическому противоборству на футбольном поле. Незважаючы на пакуль не зусім паспяховы сезон у чэмпіянаце Беларусі, сустрэча ў фінале кубка рэч прынцыповая, ды і сам чэмпіянат яшчэ не дасягнуў экватара. Сейчас у нас есть ближайшая игра в воскресенье, и мы настраиваемся на нее серьезно и хотим, опять же, порадовать наших болельщиков, которых, я думаю, будет достаточно на стадионе. А после финала мы уже, естественно, постараемся поправить ситуацию в чемпионате, в турнирной таблице. Дынама Брэст быў уладальнікам Кубка Беларусі ў 2007, 2017, 2018 годах. Сёлета, нагадаем, супрацьстаянне фіналістаў распачнецца ў нядзелю 24 мая о 5 гадзіне. Брастаўчане сустрэнуцца з БТ ў Мінску на стадыёне Дынама. Пакуль каманда рыхтуецца да адказнага фіналу, аматары ў чаканні. Гораду патрэбны кубак. Вераніка Якавец, Александр Сівіцкі, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія Брэст.